Трайден і нараджэнне новай дынастыі 1269-70-1315 гады. Пасля забойства Вайшалка і смерці ненамнога перажыўшага яго Шварна на чале дзяржавы становіцца Трайден. Адбылося гэта каля 1269-70 года. Наступныя паўстагоддзя найменш даследаваны перыяд гісторыі ВКЛ. Недахоп інфармацыі аб унутраным жыцці дзяржавы выглядае амаль катастрафічна. Толькі прыблізна ўдаецца акрэсліць дату смерці вялікага князя Шварна Данілавіча, час гаспадарання Трайдена і Віценя. Увогуле невядома, хто кіраваў краінай пасля Трайдена ў 80-е гады 13-го стагоддзя. Пакрытыя змрокам пачаткі новай дынастыі. Нават імя яе заснавальніка, бацькі Віценя і Гедыміна, нельга лічыць дакладна ўстаноўленым. Аб унутраным стане дзяржавы ў тыя часы можна рабіць высновы толькі на падставе інфармацыі пра знешнепалітычную дзейнасць. Важнейшай крыніцай гэтай інфармацыі з'яўляюцца крыжацкія хронікі. У знешняй палітыцы ВКЛ апошніх дзесяцігоддзяў 13-го стагоддзя на першае месца паступова выступаюць адносіны з Тэўтонскім ордэнам. Барацьба з ордэнам запатрабавала ад ВКЛ мабілізацыі ўсіх сіл і рэсурсаў і, несумненна, значна паўплывала на дальнейшае фармаванне ўнутраняга ладу дзяржавы. Характар і спосабы ажыццяўлення знешнепалітычных акцый ВКЛ пад кіраваннем Трайдена адназначна сведчаць аб унутранай стабільнасці Вялікага княства. Можа быць, суседнія храністы амаль не пісалі пра ўнутраныя справы Літвы таму, што не бачылі там нічога цікавага, якога-небудзь знешняга расколу ці міжусобнай вайны. Для валынскага летапісца вялікі князь Трайден, цытата, «акаянны і беззаконны», канец цытаты. Аднак усходнія славянскія гарады панямоння адназначна яго падтрымліваюць. Напрыклад, гарадзенцы мужна бароняцца ад валынянаў, этнічна блізкіх, і па загаду вялікага князя выступаюць у паход на Дарагічын і жорстка яго разбураюць. У той жа час Трайден, падобна як і яго папярэднікі, не меў цвёрдай улады над Аўкштотай, аб чым сведчыць канфлікт з нальшанскім нобелем, Суксы. Вялікі князь выступае супраць яго з войскам і выганяе з нальшанаў за хаўрусніцтва з Лівонскім ордэнам. Прыход Трайдена на становішча кіраўніка дзяржавы вельмі нагадвае сітуацыю з Міндаўгам. Зноў адбываецца, дакладней працягваецца, Балта-славянскі саюз. Памяняліся толькі некаторыя дзеючыя асобы. А схема застаецца ранейшай. Славянскія землі панямоння плюс родавае ўладанне моцнага кунігуса ва ўласна літоўскай зямлі. Толькі на гэты раз вядома, дзе знаходзілася аўкштоцкае ўладанне вялікага князя. Цэнтрам яго было Кернава, буйное паселішча, магчыма, нават горад, як засведчылі археалагічныя раскопкі. ВКЛ у час Трайдена выступае як моцная, унутрана стабільная дзяржава, здольная весці актыўную знешнюю палітыку. Некалькі цяжкіх паражэнняў ад войск ВКЛ панеслі лівонскія рыцары. Зімой 1270 года ліцвінскае войска ўвайшло ў Лівонію. Ландмайстер спрабаваў затрымаць яго, але злажыў галаву ў бітве разам з некалькімі дзясяткамі рыцараў. У тым жа годзе загінуў у баі яго намеснік. Як пагроза для паўночнай мяжы ВКЛ паўстаў у 1275-1276 годзе на Дзвіне лівонскі замак Дзюнебург, Даўгапілс. Трайден некалькі разоў спрабаваў яго ўзяць, але кожны раз быў вымушаны адступіць. Урэшце ён захапіў Ерсіку. Дзюнебург аказаўся адрэзаным ад Лівоніі, і лівонцы аддалі яго ВКЛ узамен за Ерсіку, яшчэ даплаціўшы нейкую суму грошай. Зімой 1278-79 года лівонцы разам з атрадам дачан з Рэвеля дайшлі да Кернава, апустошыўшы родавае ўладанне Трайдена. Але на зваротнай дарозе крыжакоў дагналі і разбілі. У баі загінулі іх правадыры, ландмайстер Эрнст Расбург і камандзір дацкага атрада Эйлард Хобец. У Зімгаліі пасля гэтай бітвы распачалося паўстанне супраць ордэна, падтрыманае Трайденам. Каля 1276-1277 года Трайден прыняў уцёкшых ад немцаў прусаў і пасяліў іх у Гародні і Слонімі. Войскі ВКЛ неаднаразова хадзілі паходам на Польшу. У 1273 годзе пацярпела Люблінская земля. У 1277 годзе быў арганізаваны напад на Ленчыцкую землю. Мазов'я, бліжэйшы заходні сусед, шукала міру з ВКЛ.
У 1279 годзе адбыўся шлюб плотскага князя Болеслава з дачкой Трайдена, Гаўдэмундай, атрымаўшай пры хрышчэнні імя Соф'я. Адзін з 3 сыноў, народжаных у гэтым шлюбе, быў названы імем дзеда па матцы. З цягам часу падобныя сямейныя сувязі мазавецкіх князёў з ліцвінскімі становяцца традыцыяй. Складана развіваліся ў гэты час адносіны ВКЛ з галіцка-валынскай дзяржавай. Трайдзен нейкі час захоўваў мір з сынам Даніла Романовича, Львом, але адначасова канфліктаваў з Владзімірам Васількавічам. Паводле летапісца, прычынай было тое, што бацька Владзіміра, цытата, «убіл на войнах 3 браты Тройдзенавы», канец цытаты. На Вялікдзень у 1275 годзе пасланая Трайденам гарадзенская дружына нечакана захапіла Драгічын, які належаў да ўладання Льва Данілавіча. Леў звярнуўся за дапамогай у Арду. Татары паднялі супраць ВКЛ шэраг рускіх князёў, у тым ліку Бранскага і Смаленскага. Удзел у паходзе прынялі таксама, відавочна, як і раней па прымусу, пінскія і тураўскія князі. Галоўным поспехам паходу было ўзяцце татарамі і дружынай Льва вакольнага горада Новаградка. Археолагі лічаць, што ад таго часу пачаўся доўгі заняпад жыцця ў гэтым раёне горада. Ваенныя дзеянні працягваліся і ў 1276 годзе. Галіцка-валынскія войскі прыходзілі да Слоняма, узялі Турыйск. Брат Трайдзена, Сырпуцій, пустошыў на Валыні ваколіцы Каменя. Дзесьці ў 1276-77 годзе праціўнікі памірыліся. Новы паход на Літву ў 1277 годзе валынскі летапісец трактуе як ініцыятыву Арды. Галіцка-валынскія войскі і татары ідуць на Новаградак і Гародню. На дарозе між Ваўкавыскам і Гародню прусы і барцяне, паселеныя Трайдзенам ля Гародні, ноччу напалі і разбілі перадавы атрад валынянаў. Надышоўшае асноўнае татара-валынскае войска штурмам захапіла мураваную вежу горада, якую баранілі прусы. На гэтым вайна закончылася, і валыняне адышлі, дамовіўшыся аб вяртанні сваіх палонных. Здаецца, гэты паход быў апошняй наступальнай акцыяй слабеючай галіцка-валынскай дзяржавы ў Панямонні. Ад гэтага часу яна магла толькі абараняцца. У канцы гаспадарання Трайдена яго дзяржава выглядала больш моцнай, чым у пачатку 70-х гадоў 13-го стагоддзя. Адзіным указаннем на час смерці Трайдена з'яўляецца паведамленне галіцка-валынскага летапісу, што ён княжыў 12 гадоў. Адсюль вынікае верагодная дата смерці каля 1282 года. Адрэзак часу між 1281-82 і 1295-96 гадамі аж да ўсталявання на чале дзяржавы Віценя і сёння застаецца бадай што самым цёмным перыядам гісторыі ВКЛ. Інфармацыя крыніц настолькі няпэўная і адрывачная, што дакладна невядома нават, хто быў на чале дзяржавы. Тое, што мы ведаем аб жыцці краіны ў гэты час, амаль выключна інфармацыя аб яе знешнепалітычнай дзейнасці. Значна бядней становяцца звесткі галіцка-валынскага летапісу, што звязана са спадам актыўнасці галіцка-валынскіх князёў на Панямонні. Сам летапіс быў закончаны на пачатку 90-х гадоў 13-го стагоддзя. Затое рэзка вырасла ўвага да Літвы з боку прыбалтыйскіх нямецкіх раністаў. Прычына тут таксама відавочна. Барацьба з ВКЛ становіцца адной з важнейшых задач знешняй палітыкі Тэўтонскага ордэна. У зафіксаваных крыніцамі знешнепалітычных акцыях ВКЛ выразна адчуваецца упэўненае кіраўніцтва з цэнтра, што дае падставы даследчыкам казаць аб дальнейшым унутрэннем умацаванні дзяржавы. Няцяжка зразумець, што ўнутранае з'яднанне было выклікана неабходнасцю мабілізацыі сіл для змагання з Тэўтонскім ордэнам. Якраз у гэты час з 1283 года, пасля канчатковага пакарання прускіх аўтахтонаў, у вайну ўключылася пруская, галоўная частка ордэнскай дзяржавы. Тэўтонскі ордэн з усёй нямецкай грунтоўнасцю прыступіў да рэалізацыі важнейшай стратэгічнай задачы, якую яму так і не ўдалося вырашыць – узлучэнне па сушы праз Жамойць сваіх прускіх і лівонскіх філій. Дзеля канцэнтрацыі сіл на важнейшым кірунку ВКЛ падтрымлівае мірныя адносіны з галіцка-валынскай дзяржавай, нават коштам тэрытарыяльных уступак. З галіцка-валынскага летапісу вядома, што ў 1282 годзе на службе князя Уладзіміра Васількавіча знаходзіўся слонімскі князь Васілька. У
1289 годзе, як паведамляе тая ж крыніца, літоўскія князі Будзікіт і Будзівід аддаюць князю Мстиславу Уладзіміровичу свой горад Волковыск. Цитата: «Абы с ними мир держал». Конец цитаты. До 1290 года войски ВКЛ некалькі разоў нападали на польскія землі. 1283, 1284, 1285 год, а на ўсходзе на Цвярскую 1285 год і Новгарадскія землі зіма 1285-1286 года. З сярэдзіны 90-х гадоў маецца сведчанне пра захаванне прыязных кантактаў ВКЛ з мазавецкім князем Баляславам. Рэдкімі становяцца паходы ў глыб Польшы, яшчэ радзей на ўсходнеславянскія землі. Сілы збіраліся ля паўночнай і паўночна-заходняй мяжы. Закончыўшы пакарэнне Прусіі, ордэнскія войскі адразу ж у 1283 годзе арганізавалі паход на Літву з тэрыторыі Прусіі. У 1284 годзе прускія рыцары упершыню напалі на Гародню. У 1282-1285 годзе ліцвіны пустошылі ўладанне Лівонскага ордэна над Двіной. У першых месяцах 1283 года войскі ВКЛ напалі на Самбію. Падчас адной з сутычак у сакавіку 1287 года з земгаламі па другой крыніцы з ліцвінамі загінуў чарговы лівонскі ландмайстер. У першыя месяцы 1289 года удакладненне даты Генрыка Пашкевіча. Як паведамляе галіцка-валынскі летапіс, цитата: «Хадиша Литва вся и жемойт вся, на немцы крызі», конец цитаты. Рифмаваная хроніка удакладняе жемойты і зімгалы. Ордэнскія войскі скарысталі зручны момант і правялі паспяховую атаку на землі зімгалаў і жамойтаў. З 1290 года ордэн актывізуе ваенныя дзеянні супраць ВКЛ, і наступныя 2 гады над Нёманам вядуцца упартыя баі з пераменным поспехам. Перад зімой 1291-92 года ордэнскае камандаванне рыхтавала вялікі паход адначасова з Прусіі і Лівоніі, ход якога нам застаўся невядомы. Рифмаваная хроніка паведамляе пра буйны паход крыжакаў на Літву, напэўна, на Жамойць, дзесьці ў тыя жа гады і 2 выпады ў адказ з боку ВКЛ. Між 1289 і 1291 годам у крыніцах узгадваецца некалькі ліцвінаў з тытулам «Кароль», «Рекс» у нямецкіх хроніках і «Князь» у рускіх летапісах. Пад 1289 год галіцка-валынскі летапіс узгадвае літоўскіх князёў-братоў Будзікіда і Будзівіда. Лівонскі ландмайстер у сваім лісце у лістападзе 1290 года называе караля Бутыгейда. З рыфмаванай хронікі таксама каля 1290 года вядомы кароль Масыкі. Нарэшце Пётр Дзюбург паведамляе ў запісе па 1291 год пра караля Літвы Пукувера, бацьку Віценя. Шляхам шэрагу філалагічных аналогій і дапушчэнняў з улікам таго, што балцкія імёны ў славянскіх і нямецкіх крыніцах скажаюцца, даследчыкі вывелі з імя Пукувер форму Бутумер. У гістарыяграфіі прапаноўвалася лічыць названых вышэй Путувера, Бутумера, Бутыгейда і Будзікіда адной і той жа асобай. Вось яшчэ адзін больш позні варыянт. Бутыгейды то Будзікід, а Будзівід атаясамляецца з Пукуверам. Масыка, па меркаванню Генрыха Пашкевіча, мог быць адным з моцных кунігусаў, памочнікам і дарадцам вялікага князя. Адсутнасць больш дакладнай інфармацыі не дазваляе, аднак, пайсці далей згадак і дапушчэнняў, часам даволі рызыкоўных. Не высветлена таксама паходжанне пачынальніка новай дынастыі Пукувера Бутумера, сынамі якога былі наступныя вялікія князі Віцень і Гедэмін. Дзюбург некалькі разоў упамінае аб замку Гедэміна. На гэтай інфармацыі грунтуецца гіпотэза аб паходжанні дынастыі з Жамойціі. Ход разважанняў яе аўтараў наступны. Паколькі на названы замак часта нападалі крыжакі, то гэтае родавае ўладанне Пукувера, а потым яго сыноў, павінна было знаходзіцца недалёка ад граніцы з ордэнам. Гэта значыць у паўднёва-заходняй частцы Жамойціі. Аднак Генрых Пашкевіч слушна ўказаў на тое, што ў абароне Жамойці, як сведчыць Дзюбург і іншыя крыніцы, акрамя саміх жамойтаў прымала непасрэдна ўдзел таксама і ВКЛ. Таму Гедэмін, таксама як і Віцень, мог быць пастаўлены вялікім князем на чале залогі пагранічнага замка, што адпавядала прынятай у гэтай дзяржаве практыцы.
Праблема паходжання знакамітай у гісторыі Еўропы дынастыі надалей застаецца адкрытай. Нельга выключыць таксама магчымасць прамых вытокаў новай дынастыі ад вялікага князя Трайдена. Хто б не кіраваў дзяржавай у гэты час, ён мусіў канцэнтраваць увагу на галоўнай задачы – вайне з ордэнам. Першая палова 90-х гадоў 13-го стагоддзя гаспадарання вялікага князя Пукувера вызначылася вялікай ваеннай актыўнасцю ордэна. З 1292 по 1295 год немцы кожны год нападалі на Жамойць, а ў 1295 годзе хадзілі яшчэ і на Гародню. Гэты горад быў перадавым пунктам абароны цэнтральнай вобласці дзяржавы, Літвы і важнейшай базай ВКЛ для арганізацыі паходаў на Прусію. Таму ён пастаянна станавіўся аб'ектам атак крыжакоў. Праводзячы актыўную абарону супраць ордэна, войскі ВКЛ у гэты час 2 разы нападалі на Польшчу. У 1291 годзе яны пустошылі Куяўскую зямлю, а ў 1294 годзе быў праведзены паход на Ленчыцкую зямлю, якім, верагодна, кіраваў сын Пукувера Віцень. У баі з ліцвінскім войскам загінуў ленчыцкі князь Казімір. Цяжкую задачу арганізацыі абароны ад насядаючага ордэна пераняў ад бацькі новы вялікі князь Віцень. Ордэнскі храніст Пётр Дзюбург упершыню называе Віценя каралём у 1296 годзе. Лічыцца, што кіраваць дзяржавай ён пачаў, верагодна, у 1295 годзе. У часы Віценя крыніцы зрэдку ўпамінаюць аб паходах ліцвінаў на Польшчу, на Малапольшчу ў 1295 годзе, Добжынскую зямлю ў 1300 годзе. Пад Люблінам дапамагалі валынянам у 1302 годзе, дайшлі да Каліша і Ставішына ў 1306 годзе. Не чуваць аб нападах у гэты час на ўсходнеславянскія землі. Барацьба з крыжакамі становіцца асабліва напружанай у пачатку 14 стагоддзя. А 1300 года да канца гаспадарання Віценя ордэнскія войскі правялі больш 20 паходаў з тэрыторыі Прусіі на Жамойць і Літву, у першую чаргу на Гародню, даходзячы да Наваградка і Салечнікаў. Інтэнсіўнасць іх аперацый уражвае, у сярэднім каля 2 паходаў у год, не лічыўшы дзейнасці на паграніччы ВКЛ рабаўнічых банд, якія вялі сваю, часта нерэгістраваную вайну. ВКЛ упарта абараняла граніцу з Прусіяй. Па пагранічных замках стаялі моцныя залогі, пашкоджаныя крыжакамі ўмацаванні адбудоўваліся адразу пасля іх адыходу, арганізоўвалася пагоня за адыходзячым ворагам. Час ад часу, але радзей за крыжакоў, праводзіліся паходы ў глыб Прусіі. Галоўны ўдар Віцень скіраваў, аднак, на Лівонію. Вялікі князь умела выкарыстаў даўні канфлікт паміж рыжанамі і лівонскім ордэнам. Скарыстаўшы прыём Міндаўга, Віцень дэкляраваў прыняццё каталіцтва, што дапамагло яму заключыць у 1297 годзе пагадненне з горадам Рыгай і рыжскім архіепіскапам. На гэты раз яно было выразна скіравана супраць ордэна. Рыжане пайшлі на саюз з ВКЛ, паколькі самі не маглі супрацьстаяць прэтэнзіям лівонскага ордэна на манапольны кантроль над ніжняй дзвіной. У 1298 годзе войскі Віценя дапамаглі рыжанам знішчыць матэрыялы, падрыхтаваныя крыжакамі для перакрыцця плавання па дзвіне. Потым прыбыў сам вялікі князь і захапіў замак Каркхаус. На зваротным шляху Віцень нанёс цяжкае паражэнне атакаваўшым яго рыцарам. Каб паправіць сітуацыю, ордэнскае кіраўніцтва накіравала ў Лівонію падмацаванне з Прусіі і адначасова правяло атаку на Жамойць. Восенню таго ж года ліцвіны напалі на Хельмінскую зямлю, а ў наступным годзе пустошылі Натангію. Рыжане ў 1306 годзе абяцалі парваць саюз з Літвой, а ў 1307 разам з войскам ВКЛ біліся з ордэнам пад Рыгай. Рыжска-ліцвінскі саюз трываў відавочна да канца гаспадарання Віценя, бо яшчэ ў 1313 годзе мясцовыя біскупы спрабавалі яго разбурыць. У сваю чаргу ордэн стараўся падбухторыць супраць ВКЛ некаторых жамойцкіх кунігусаў. Падобная тактыка неаднаразова забяспечыла яму поспех падчас пакарэння Прусіі. Відавочна, і тут яны прынеслі пэўныя вынікі. Па меншай меры Дзюбург узгадвае пра сутычкі жамойтаў з ліцвінамі. Не захавалася дакладных звестак пра абставіны смерці Віценя. Апошні раз ён упамінаецца ў крыніцах пад 1315 год, калі ў верасні гэтага года кіраваў аблогай крыжацкага замка Хрыстмемеля.
Супярэчліва выглядаюць паведамленні некаторых крыніц аб яго гібелі ў баі з крыжакамі ці смерці ад маланкі. Галоўны вынік гаспадарання Віценя быў аднолькава важны як для дальнейшых лёсаў ВКЛ, так і для ўсёй усходняй Еўропы. Пад яго кіраўніцтвам дзяржава здолела выстаяць у вайне з Тэўтонскім ордэнам. Арганізацыя паспяховага адпору адладжанай, разагнанай на поўную моц ордэнскай ваеннай машыне кардынальна паўплывала на ўнутранае і знешняе развіццё балтаславянскай дзяржавы. У часы наступніка Віценя, ягонага брата Гедэміна, ВКЛ выступае моцнай дзяржавай з вялікім міжнародным аўтарытэтам. Яна з лёгкасцю далучае да сябе буйныя ўсходнеславянскія землі, якія шукалі ў гэтым моцным і роднасным дзяржаўным арганізме надзейную абарону ад татараў. Сталіца Гедэміна, Вільня, становіцца прэтэндэнтам на спадчыну Кіева. Але гэтая тэма знаходзіцца ўжо па-за межамі нашага даследавання.